Што вядома пра небяспеку ў небе і палёты Лукашэнкі? Чым ганарыцца кіраўнік Мінска, а таксама як апальны беларускі генерал збіраецца стаць даляравым мільянерам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. У Беларусь зноў заляцеў дрон «Шахед», прычым у той жа час, калі ў небе быў верталёт Лукашэнкі. Гэта адбылося учора раніцай, прыкладна ў 9 гадзін 25 хвілін. «Шахед» заляцеў з Чарнігаўскай вобласці Украіны, перасёк мяжу і рухаўся курсам на Брагін, але яго далейшы лёс невядомы. У момант заходу «Шахеда» вылетаў беларускай авіяцыі не фіксавалася. І гэта цікава, бо роўна ў гэты ж час у небе над Беларусю ляцеў верталёт з Лукашэнкам на борце, які накіроўваўся з рэзідэнцыі Азёрнай на палігон Абус-Лясноўскі, дзе ён і прызямліўся каля 10 гадзіны раніцы. Калі выказаць здагадку, што «Шахед» працягнуў рух на паўночны захад, то ён мог бы дасягнуць палігона Абус-Лясноўскі ўжо да 11 гадзіны. Па іроніі лёсу, якраз у той жа час Лукашенко распінаўся перад сваімі генераламі і чыноўнікамі пра важнасць і небяспеку беспілотнікаў. Адзначым таксама, ці дрон упаў недзе сам, ці яго збілі, ці ён вярнуўся ва ўкраіну, мы дакладна не ведаем. Таксама, паводле звестак маніторынгавай групы «Беларускі гаюн», гэта ўжо як мінімум 45-й «Шахед», які заляцеў у паветраную прастору Беларусі, пачынаючы з 11 ліпеня, і 24-й толькі за верасень. Але ж беларускія ўлады пра гэта ўпарта маўчаць, а нядаўна Лукашенко асабіста заявіў, што гэтае маўчанне пра небяспеку ў беларускім небе свядомае рашэнне. Мы договорились по каналам с украинцами, что мы не будем в средствах массовой информации подсвечивать факты залета беспилотников и российских, и украинских на нашу территорию. Дарэчы, учорашняя нарада на палігоне нечакана стала для Лукашэнкі вельмі няпростай. Ён неаднойчы прызнаваўся, што з цяжкасцю пераносіць спёку і вельмі яе не любіць. Учора ў Баранавіцкім раёне, дзе знаходзіцца палігон, было даволі камфортнае надвор'е, каля 24 градусаў цяпла. Але ж Лукашенко ўсё роўна вельмі пакутаваў. На відэа з нарады бачна, як ён пацеў і цяжка дыхаў. А ў намёце, дзе праходзіла гэтая выязная планёрка, заўважылі як мінімум 4 мабільных кандыцыянеры. Цікава, што ў пачутках у памяшканнях, дзе Лукашенко праводзіць нарады, звычайна падтрымліваецца тэмпература ніжэйшая за 18 градусаў. Папрацаваў на Лукашэнку і стаў мільянерам. У мінскіх Драздах, дзе жывуць чыноўнікі, спартсмены і іншыя прыхільнікі Лукашэнкі, прадаюць незвычайны дом. Гэта адзін з самых дарагіх катэджаў ва ўсім гэтым элітным раёне. За дом плошчай у 300 квадратных метраў просяць ажно 3 мільёны 360 тысяч даляраў. Унутры зробленае ўсё патрэбнае аздабленне і дарагі рамонт. Але самае цікавае тут, чый гэта катэдж. І вось тут сюрпрыз. Будынак належыць не бізнесмену-мільянеру і не прэм'ер-міністру. Яшчэ зусім нядаўна гэтым шыкоўным катэджам валодала сціплая пенсіянерка з Глыбокага Антаніна Раманова. Сакрэт яе поспеху вельмі просты. Раманова прыходзіцца цешчай вернаму лукашэнкаўскаму служаку генерал-маёру Валянціну Шаеву, які з 12 па 15 гады ўзначальваў следчы камітэт. Камічнасці дадае і такі факт. Калі Шаев кіраваў СК, то прапаноўваў увядзенне дадатковай адказнасці для залішне багатых чыноўнікаў, аж да канфіскацыі такой маёмасці ў даход дзяржавы. Яшчэ калі дом толькі будаваўся, пенсіянерка запэўнівала журналістаў, што будуе яго для сябе. Праўда, на пытанне, адкуль у яе грошы, жанчына адказваць не хацела. На той момант катэдж выглядаў вось так, але цяпер яго перарабілі ў больш стыльны варыянт. Пакінулі адзін паверх, але зрабілі гіганцкія панарамныя вокны ў скандынаўскім стылі. У аб'яве падкрэсліваецца, што ў доме ніхто не жыў, то бок яго перабудоўвалі менавіта, каб прадаць і стаць пасля такой здзелкі даляравым мільянерам. Калі катэджам усё яшчэ валодае сям'я Шаева, то для іх гэта будзе неблагая фінансавая падтрымка, бо пасля звальнення ў 15-м годзе з пасады кіраўніка СК Шаев папросту знік з шэрагаў номенклатуры. Прычым выглядала, што гэта была сапраўдная апала, бо звальняючы Шаева з пасады начальніка, сам Лукашенко назваў яго прызначэнне памылкай. Апошняя вядомая пасада генерал-маёра старшыня Беларускай федэрацыі валейбола, але ў 17-м годзе яго знялі і адтуль. Пасля гэтага пра лёс Валянціна Шаева невядома абсалютна нічога. Казырная карта Лукашэнкі. Пасля 20-го года ўлады рэзка пачалі непакоіць беларусы, якія маюць карту паляка. Пачалі весціся спісы ўладальнікаў такой карты, а на дзяржаўных прадпрыемствах работнікаў нават прымушалі ад яе адмаўляцца, інакш пагражалі звальненнем ці іншымі праблемамі. Адначасова лукашэнкаўская прапаганда пачала казаць, што добра было мець свой адказ на карту паляка, нешта кшталту карты беларуса. І як не дзіўна, да гэтай ідэі прыслухаўся ці то сам Лукашенко, ці то яго чыноўнікі. І цяпер урад хоча сапраўдны
сапраўды увесці спецыяльную карту беларуса. Як заўважыў партал «Зеркало», гэтая прапанова прапісана ў праекце нацыянальнай стратэгіі дасягнення мэт устойлівага развіцця Беларусі да 2040 года. Там жа гаворыцца, што гэтая карта прадугледжвае, цытата, дыверсіфікацыю кошту паслуг у ахове здароўя, адукацыі, ЖКГ і іншых сферах у залежнасці ад статусу знаходжання на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Але іншыя падрабязнасці па карце беларуса не ўдакладняюцца. Канкрэтных тэрмінаў яе з'яўлення таксама няма. Ну і пакуль не зразумела, на каго яна арыентаваная. Толькі на замежнікаў, якія хочуць прыехаць у Беларусь, альбо таксама на жыхароў нашай краіны. Працяг дзіўнай гісторыі з нападам на сілавікоў у Магілёве. Цяпер міліцыя паказала падазраванага. Стала вядома, што яму 62 гады і завуць мужчыну Александр Кандрычын. Прычым сілавікі пераконваюць, што спакойна прадставіліся і паказалі дакументы, а мужчына нечакана накінуўся на іх з нажом. Таксама ў міліцыі з'явілася новая версія. Маўляў, сілавікі атрымалі раненні, бо закрылі сабой людзей. Так как ситуация развивалась в людном месте перед пешеходным переходом, применять стабильное оружие не представилось возможным. Чтобы максимально обезопасить граждан, сотрудники закрыли собой окружающих, получив ранения различной степени тяжести. Акрамя таго, сілавікі паказалі і відэа з атрыманым Кандрычыным. Кем вы работаете? Не работаю последний. Что у вас при себе было? В левом кармане нож был, раскладной такой. А еще что у вас было? Еще самодельный был. Что самодельный? Пистолет. Он был заряжен? Я не помню. А для чего вы при себе носили данное оружие? Для себя носил. Вам удостоверение показали данные люди? Он мне показал что-то, какую-то карточку. То есть вы считаете нормальным применять насилие к сотруднику Нет, милиции? так получилось. Па іх словах, параненыя міліцыянты цяпер знаходзяцца ў бальніцы, прычым адзін з іх у рэанімацыі. А пры ператрусе ў Кандрычына дома знайшлі кучу нажоў, літаратуру па выбуховых рэчывах і патроны. Вядома, што даваць паказанні затрыманы мужчына адмовіўся. Хто абароніць беларускіх жанчын? Чарговая страшная гісторыя і чарговая мяккасць з боку беларускага суда. Партал «Зеркало» адшукаў прысуд па справе ў Віцебскай вобласці. Там мужчына выпіваў і падымаў руку на сваю каханую. Ён збіваў яе рукамі і нагамі, нават калі жанчына зацяжарыла яго дзіцём. А калі сужыцелька збягала да суседзяў, то хатні агрэсар проста вяртаў яе дадому. Аднойчы мужчына моцна збіў жанчыну, пасля чаго даў ёй рыдлёўку і загадаў капаць сабе магілу. Прычым у гэты час міма агарода праходзіла адна вяскоўка, калега няшчаснай жанчыны. Яна ўбачыла, як двое стаяць у двары дома, жанчына капае нешта лапаты і плача, а мужчына распавядае камусьці па тэлефоне, што яны пасварыліся і ён прымусіў сужыцельку капаць сабе магілу. Але нават тут знаёмая і калега не ўмяшалася і проста прайшла міма. Праз нейкі час агрэсар злітаваўся над сваёй ахвярай і дазволіў ёй перастаць капаць і вярнуцца ў дом. Напрыканцы ён яшчэ 6 разоў ударыў яе па твары і зваліўся спаць. Наступнай раніцай жанчына звярнулася ў міліцыю. У яе быў цалкам разбіты твар. Пасля налічаць мінімум 14 удараў кулакамі па твары і галаве, але ж гэта прызналі лёгкімі цялеснымі пашкоджаннямі. На мужчыну завялі крымінальную справу за здзекі і пагрозу забойствам, але ж на час следства яго нават не ўзялі пад варту. Справа дайшла до суда і на працэсе прызналі, што мужчына мае праблемы з алкаголем і развіццём інтэлекта, а суседзі і калегі пацярпелай пацвердзілі, што кавалер збіваў яе рэгулярна. Але ж вырак суда аказаўся вельмі мяккім. У калонію агрэсара саджаць не сталі. Яму далі 2 гады хатняй хіміі і абавязалі выплаціць 11 копеек за расходнікі для экспертыз. Паўгады таму кампанія маладзёнаў у Рэчыцы выпівала на паркоўцы пад хіты расійскага гурта «Рукі вверх». Пад песню «Крошка моя» адзін з хлопцаў зняў штаны і трусы і стаў дэманстраваць свой прычындал. Знаёмыя смяяліся з яго і абзывалі за гэты ўчынак нецэнзурнымі словамі. А пасля сам хлопец выкрыкнуў некалькі абразаў на адрас міліцыі і Лукашэнкі. Невядома чаму, але сілавікі згадалі пра гэтую гісторыю толькі зараз і да хлопца адправілі амап. Сілавікі ўзялі дом юнака штурмам. Самога хлопца затрымалі і цяпер абяцаюць, што на яго завялі крымінальную справу. Трагедыя адбылася ў Салігорску. 2 дні таму там знік 18-гадовы хлопец. Ён прыехаў з Мінска і перастаў выходзіць на сувязь. Сёння юнака знайшлі нежывым. Падрабязнасці трагедыі пакуль невядомыя, ці гэта быў няшчасны выпадак, ці нейкі крымінал, пакуль таксама не кажуць.
У папулярных марках расійскіх семак, якія прадаюцца ў Беларусі, знайшлі высокі ўзровень таксічнага металу кадмію. Атруту знайшлі ў брэндах «Первым делом», «Семечки богучарские», «Джин», «Бабкины семки», «365 дней», «От атамана», «Красная цена», «Смаки» і «Моя цена». Знойдзенае рэчыва ў вялікіх дозах можа прыводзіць да сур'ёзных захворванняў лёгкіх, гіпертаніі, анеміі і спрыяць развіццю раку. У семкі кадмій трапляе падчас росту сланечніка, бо расліна выцягвае цяжкі метал з глебы, а ў глебу рэчыва трапляе разам з фасфатамі, якія з'яўляюцца адным з самых папулярных угнаенняў у сельскай гаспадарцы. Пры гэтым дастаткова з'есці ўсяго 100 грамаў семак з высокім працэнтам кадмія, каб атрымаць траціну ад максімальна бяспечнага для чалавека ўзроўню таксічнага металу. Дзікуха адбылася ў Мінску. Там дарослы мужчына штурхнуў у раку двух школьнікаў. Вядома, што двое хлопцаў 10 і 11 гадоў перакідваліся мячом каля ракі Лошыца, калі да іх падышоў незнаёмы мужчына. Спачатку ён адабраў мяч і кінуў у раку. Хлопчыкі яго вылавілі, аднак незнаёмец паўтарыў свае дзеянні, а пасля схапіў за шыю аднаго са школьнікаў, падняў яго і кінуў у ваду. Тое ж самае ён зрабіў і з другім малым. Хлопцы выбраліся з вады і расказалі пра ўсё бацькам, якія пайшлі ў міліцыю. Нападніка знайшлі і затрымалі. Яму 55 гадоў. Раней ён прыцягваўся да крымінальнай адказнасці ажно 10 разоў. Цяпер на мужчыну завялі крымінальную справу за хуліганства і яму пагражае да 6 гадоў за кратамі. У Астравецкім раёне мужчыну ледзь не забілі яго сваякі. Яны вылілі атруту ад каларадскіх жукоў у бутэльку з-пад ліманаду, а 52гадовы мужчына не ведаў гэтага і, калі захацеў піць, зрабіў глыток. Усё скончылася бальніцай і рэанімацыяй. Папярэдні мужчына застаўся жывы, але цяпер у справе разбіраюцца эксперты і следчыя. Дзіўныя прынцыпы мінскага мэра. Кіраўнік Мінгарвыканкама Уладзімір Кухараў заявіў, што ніколі не робіць пакупкі праз інтэрнэт. Чыноўнік хваліцца, што гэта яго прынцыповая пазіцыя. Маўляў, каб разумець сітуацыю ў гандлі, ён асабіста ходзіць у крамы, а продаж тавараў праз інтэрнэт Кухараў гандлем увогуле не лічыць. Дарэчы, крыху пра гандаль. Дзяржкантроль узяўся за Еўраопт. Цяпер па ўсёй Беларусі пройдуць праверкі сэрвісаў Е-дастаўка і Еўрапошта. Эканамічныя спецслужбы правераць усё, як Еўраопт вядзе інвестыцыйную дзейнасць, ці выконвае свае абавязательствы перад дзяржорганамі і ці не парушае заканадаўства аб цэнах. Ці гэта планавая праверка, ці дзяржкантроль зацікавіла нешта канкрэтнае, пакуль невядома. Улады Гомельшчыны працягваюць здзіўляць. Чыноўнікам у Мазыры ўручылі значкі да стагоддзя Мазырскага раёна, прычым за гэтыя цацкі заплацілі 22 000 рублёў з бюджэта. Такім чынам, адзін значок абышоўся ў 90 рублёў. Прычым па ўмовах закупкі значкі павінны былі быць выраблены з срэбра 925 пробы, латуні і родыя. А ў жыхаркі Баранавічаў гарбузы выраслі проста на яблыні. Праўда, на справе ўсё банальна, і гэта не нейкі гібрыд і не праца селекцыянераў, а проста гарбузы самі сабою аплялі дрэва да самай вярхушкі, і ў выніку ўраджай гарбузоў прыходзіцца не збіраць зямлі, а лазіць за імі на яблыню. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.